Дзень беларускага пісьменства краіна адзначае з 1994 года. Традыцыйна ён праходзіць у гарадах, якія з'яўляюцца гістарычнымі цэнтрамі нацыянальнай культуры, літаратуры і кнігадрукавання. Пінск, Каменец і Ганцавіч. Менавіта гэтыя тры гарады нашай вобласці станавіліся гаспадарамі свята ў розныя гады. А сёлета гэты спіс пашырыўся яшчэ на одну назву. Маленькі горад у самым сэрцы заходняга Палесся, малая радзіма таленавітага беларускага мастака, музыканта і літаратара Наполеона Орды і знакамітага на ўвесь свет роду Дастаевскіх. Не дзіўна, што менавіта Іванава сёння быццам жыве і дыхае святам. Абноўлены гарадскі парк, пешаходная вуліца, кнігарня. Да дня беларускага пісьменства жыхары Іванова атрымалі адразу некалькі дарагіх падарункаў. Праз 12 месяцаў упартай працы па падрыхтоўцы горад здзіўляе сваімі зменамі нават мясцовых. Ну, конечно, сильно преобразился. К празднику, конечно, как и к любому празднику готовимся. Во-первых, наверное, парк наш городской очень сильно преобразился, потому что детская площадка замечательно оборудована, футбольное поле. Ну и вообще озеленение города улучшилось. Город наш преобразился в лучшую сторону. Парк очень красивый сделали, есть куда выйти с детками. Вот, аллея, памятник новый поставили. Да и вообще с каждым годом наш город меняется все в лучшую и лучшую сторону, становится красивее. У нас город был красивый, но изменился сейчас очень-очень. Цветов много, чисто очень у нас в городе, красиво у нас в городе, гостеприимные люди у нас в городе. Сімвалічна, што вынікі першага літаратурнага конкурсу пад назвай «Духоўная веліч» падведзены ў Іванова. Ідэя конкурсу сёлета нарадзілася сярод пісьменнікаў і адразу ж атрымала падтрымку брэсцкага аблвыканкама, а таксама была ухвалена брэсцкай і пінскай епархіямі. Мы намеренно сделали, зная, что у нас именно на Брещине пройдет республиканский юбилейный 25-й день письменности. Мы подводим итоги именно сегодня, потому что в центре и праздника, и нашего сегодняшнего конкурса стоит самое главное – это слово. А слово, оно вечно, оно емко. И, конечно, наша большая задача, государственная задача, чтобы слово жило долго. В печати, в прозе, в стихах и несло только доброе и вечное. Головная задача конкурсу – знайти и показать богатие нашего региона, нашей Брэшчыны, показать духовное богатие. Как на книгах наших берасцейских письменников учились наши дети, как они выховывали свою духовность. По 4 номинациям были у нас отзначены лепшие письменники. Это поэзия, проза, публицистика и дзіцячая литература. Людзі Яновскага краю. Менавіта ім прысвяціў сваю кнігу Ігор Гетман, галоўны рэдактар раённай газеты. У першы дзень урачыстасцяў ён прэзентаваў яе шырокай грамадкасці. Кніга не пра пісьменнікаў або журналістаў, як многія маглі б падумаць, кажа аўтар. Яна пра тых людзей, хто кожны дзень сваёй працай уносіць свой уклад у развіццё нашай беларускай духоўнасці па-за залежнасці ад прафесіі. Это и кіраўнікі, якія дапамагалі, былі мецэнатамі самых розных культурных праектаў, якія давалі грошы на будаўніцтва храмаў, на самыя розныя іншыя праекты. Гэта настаўнікі, гэта паштальёны, журналісты. Это людзі самыя розныя, але ўсе яны у той або іншай ступені маюць дачыненне да беларускай культуры, да беларускай пісьменства, да беларускай духоўнасці. У Іванова босымі нагамі. Вядомы вандроўнік, аўтар кніг Уладзімір Несін абышоў тройчы пешу зямны шар і мае пашпарт грамадзяніна свету. Чалавек, для якога не існуе межаў, зазірнуў на свята. Я сейчас сделал небольшой клуб такой с Парижа сюда, через Нижневартовск, Казахстан. Там у меня сестры живут. Вот, да. И вот я, в общем, обошел, делал круг и зашел сюда. Люди приезжают со всего света, а я попадаю на него случайно. Першы дзень быў вельмі насычаным, але ўсё самае цікавае чакае гасцей свята яшчэ наперадзе. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».